Усім прывітанне! Дзеля таго, каб быць мацней і больш паспяхова прымаць новыя выклікі, мы працягваем рабіць інвестыцыі ў сваіх супрацоўнікаў, бо мы верым, што гэта самы лепшы капітал. Мы захавалі працоўныя месцы, мы набылі страхоўкі для сваіх супрацоўнікаў, а цяпер мы робім інструмент, які дазволіць стаць устойлівее, мацней і спраўляцца з новымі задачамі. Хай гэта серыя відэа стане карысным для вас інструментам. Мы падабралі самага лепшага трэнера, сабралі тэорыю і шмат практыкаванняў. Фармат будзе наступным. Кожны дзень мы будзем публікаваць па аднаму відэа. Лайкайце, пакідайце сваю зваротную сувязь, каб мы маглі змяняць кантэнт і рабіць яго больш карысным для вас. Пасля заканчэння курса мы хочам падзяліцца ім з усім светам, бо гэта частка нашай карпаратыўнай сацыяльнай адказнасці. Разам здолеем!